Вітанки, мої шановні. Доброго вам вечорочку, шановненькі. Так, бахнули коли. Зараз будемо усё наладжувати у своїй гульні. Бо треба відзначити собі Е75 і Е50 як основним, яким будемо зараз користатися і їздити. З чого такого? З якого, так би мовити, рожна вирішив? Де просто 2.0 уже колькі місяць, правда, яно існує у нас. Ось, і при гэтым при ўсім я ще не ведаю, як девятки себе стали спачувати. А такі выбор, бачу, у нас Е75 тут ёсць, трэба знайсці нам толькі... Ой май, нам трэба знайсці толькі Е50, гэта у нас девятка, Нямецчына. Цяжкі і сярэдні. Во. Ось так, хуткі сервіс не, дзякуй, трэба тут адзначыць сабе. Мы каталі на галдзе, таму што 230 было мала. Так што неяк ось такім чынам. Пабіццё 63 дастаткова. Давай. І ось так. Усё, гатовае. Яны у мінулым, назовем гэта так. Хацеў бы, дарэчы, змяніць знешні выгляд. У мінулым гэта добрыя, вельмі добрыя гэтыя танкі у свой час, разумееце? Е75 класічны цяжкі танк. Вось, а Е50 адпаведна класічны сярэдні танк. Так, чакайце. Экспедыцыйны, не. Я штосьці б хацеў, ведаеце, што-небудзь шэранькае, але не звычайнае шэранькае. Вось такое можа быць, дарэчы, чаму не. Вельмі хацелася зрабіць, як памятаеце, у нас некалькі стрымоў было. О, цікава. О, слухайце, мне падабаецца. Вось, стрыма было наконт атрымання 3 адзнак. Дасюль у нас ще не атрымалася, но гэта дыван мы зменім. Шкада, няма 3D стыляў, але... Так, ржаная броня. Не. Рыцар не. Гэта з мінулых гэтых, бляха. Ой, як іх завуцца. Той самы, карацей, спецрэжым, які зараз у нас ідзе. Які мне надакучыў яшчэ ў пазамінулым году. Годзе, вырашаюся. Так. На Е50 штосьці, дарэчы, вось хацелася б восеньская, бачыце, такое неблагае. Дзень падзякі. Можа быць. Гэта не... Ну, не ведаю, занадта чорны, як на мой погляд. Гэта паперы газетная, краканож, не дзякуй. Вось, што хацеў яшчэ вам сказаць. Карацей, я насамрэч спадзяваўся б толькі на сёння добры рандом, Аверлорд? Не. Крадаваны не, я ў гульні не, Цитрус не, вось гэта наш дыван. А гэта што такое, ружы? Ружы не хачу, не падабаецца. Каралавы. Ну, такі яскравы. Арні? Не. Не. Можа быць. Можа быць. Можа быць. О! О! Вось гэта будзе ў мяне. Усё, паехалі. З каго пачнем? Мне падаецца павольнейшы геймплей, Е75, так і тут на абсталяванне. Ага, фіолетавая. Што па набоях? Усё хапаем. То паехалі. Паглядзім, як сабе яны адчуваюць, бо я вельмі хваляваўся на пачатку ўвогуле выхаду гэтага абнаўлення 2.0. Не праз што нейкія там змены неверагодныя ў гульні. Не, зусім. А менавіта праблема тычылася таго, як сабе будуць адчуваць дзявяткі у гэтым рандоме.
Бо, на мой погляд, па маіх такіх адчуваннях, дзявяткі яны сплылі ў небыццё праз тое, што, па-першае, іх балансіць да 11 узроўняў, а па-другое, браніраванне недастатковае. Гэта першае і самае хібнае. Вось. І што б такое, ну, карацей, ДПМ мне не падабаецца. Яны сталі, ведаеце, настолькі моцна падстрэленыя, падрэзаныя, што па сутнасці засталіся ў рандоме адзінкавыя дзявяткі, якія сябе хоць неяк яшчэ адчуваюць больш-менш канкурэнтназдольнымі. Да і тое, ведаеце, па сутнасці, ну, толькі для аматараў. Вось ёсць такое ў мяне адчуванне. Я не хачу ў цэнтр пацэліць. Зачепіўся колом. Свету нема? Не ёсць. За свет маецца, добра. То бок наш ДЗТ павінен засвяціць кагосьці тут. Вось тут, мабыць. Так, мне не падабаецца, як сябе паводзіць Торнваген, які ўжо адляцеў. Так. Трэба адцягнуць табе, ТСК. Добра. Толькі альфа нядобрая. Даядуць. Павінны даядаць. Добра. Цудоўна. Не звяртайце ўвагі пакуль што на гэты бой. Праз тое, што ён у нас адбываецца зарана выехаў. Дзявяткі супраць дзявятак. Таму тут гэта не зусім адпавядае. Які цікавы чалавек зараз гуляе вось на эмуксе гэтым, простое, што не ляціць яму. Хаця магло б. Адзін з двух заляцець магло б. Так. З'ехаў. Цікаво, куди він з'їхав? 65-й. О, вітаночки, вітаночки. Тхір, 100 годов тебе не бачу. Як справи? Що цікавого у твоїм житті відбулося апошнім часом? Як там Е50 поживаю? Ще не катав. Я спочатку сів на Е75. Вибачаюся, але... Поехали. Будем бить вось гэтага хлопца. Ему 2. Так, а вось цікава... У яго ж першае будзе. Каде мне падаецца. Та на табе, божик. Што, мне шкада? Ты глядзі, як гэта пераскочыў уже сюды. Е65. Су-130 яго не свяціла абсолютно. Не поляцела гэтым разам. Так, нам трэба адсюль з'ехаць. Цэнтр наши адступілі, аддалі. Трэба абараняцца. Базу у нас захопяць зараз. Які ж ён мародныя.
АД. Не, Су-130 нейкі дзіўнаваты ў нас, слухайце. Ні там не свеціць, ні тут не прикрываю. Просто зашыўся кудысьці. Ён у гэтым хмызе прастаяў весь бой. Ой, придурок. Да. ВРВ, вітанкі. Так, я ў горадзе, таму не чую, што ты гаворыш. Заўтра гатовы стрыміць? Давай у Дыскордзе неяк ужо абмяркуем гэта, пакуль не ведаю. Я тут крыху прыхварэў, таму такое сабе. Усё на здароўе змагаюся на курсе катэхіз... Што гэта такое? Што такое катэхізацыя? Сяброўка лепш ажанілася, то пагуляла, мабыць. Віншую сяброўку. Хаця, насамрэч, я б сказаў, ну, бля, ну такое. Калі чалавек добры, то яшчэ добра, а калі, ну, не пашанцуе, то халера ведае, віншаваць ці не з такімі рэчамі. Што ты ад мяне хочаш? А чаму не поўны боезапас, ён кажа, калі ў мяне поўны? Мадэрнізацыя. Нахер усё гэта повыключаць. Поехали. Ой, зараз будзе бой на Е50. Напишу ў Discord, калі што. Так, напишу. Завтра паглядзім. Завтра у мяне такі даволі складаны дзень будзе. Неправільна выказаўся. Не даволі складаны, а можа быць складаны. Вось так. Ёсць рызыкі такія. Калі я заябуся, вось, пры гэтым я ж кажу, яшчэ крыху хварэю, мне штосьці там у гэтым носе не тое адбываецца. Вось, то, мабыць, пагоршыцца, мабыць, палепшыцца, карацей будзем інфармацыю весь праз Discord. Так, яна шчаслівая, жаніх норм. Добра. Тады віншую. Не ведаю хто, але хай ім будзе добра. Катэхетная школа – гэта форма пачатковага навучання дзяцей і дарослых у хрысціянскіх храмах. Ой, май. Ты рэлігіозная дзеўчына? Сур'ёзна? Я лічу, што сёння гэта амаль немагчыма. Я, вось, калі так шчыра, ты першы чалавек, я вось зараз кажу і пра дзеўчыны, пра не дзеўчын, так, якія займаюцца пытаннямі рэлігіі і ставяцца да гэтага, ну, давай так, з прафесійнага пункту гледжання. Вось так можна напісаць, калі у мяне былі знаёмствы, якія гэтымі пытаннямі цікавіліся. Та ідзі ты ў пекла, а прабіццё дзе? Не ў мяне, вядома, трэба ж прабіццё. Скуда гульня. Ненавіджу. Зараз кобра прыедзе, пердак разваліць. Каталічка. Ага. А можна запытаць, чаму? З нерэлігійнай сям'і, калі што, тым больш пытанняў узнікла. Чаму? Вось калі я навучаўся ва ўніверсітэце 25 год таму, мне быў знаёмы, які на гэтых пытаннях вельмі моцна сядзеў. Ён са мною там вёў беседу, таму што мы былі абодва гэтымі членамі дыскусійнага клубу. І мы гэтае пытанне падымалі. Калі я падымаў пытанне, у мяне быў свой час на гэтае выказванне, ну, карацей, як у нас праходзілі гэтыя спатканні клуба гэтага. То бок, бралася тэма на абмеркаванне, і ў гэтай тэмы быў вядучы. Дык вось, вядома, што ён абраў рэлігійную тэму, я абраў тэму матывацыі. Вось, і ягонае пытанне, я б не магу казаць, што ён нейкім чынам адносіўся, тым больш, што хадзіў у школу. Нейкую. Не. Ён хутчэй быў, ведаеш, як бы расчараваны ў тым, што людзі
вельмі моцна прывязаны да рэлігіі, але пры гэтым пры ўсім сама рэлігія занадта чалавечая, і ён не разумеў гэтага. У яго было, мабыць, нават крыўда вось гэтае адношанне рэлігія-чалавек. Чаму веруючая або чаму рэлігійная? Не зразумеў пытанне. Собака, глядзі ты. Все хоча мяне ўджаліць. Як вылезці і цапнуць за пятку. Новая серыя праглядаў у Эрго Геймінга. Ну, у мяне спытаў, чаму? Ага, чаму веруючая, альбо чаму рэлігія? Не, чаму веруючая, я разумею. Тут для мяне пытанне, ведаеш, я табе так адкажу, таму што калі я запытаўся у маці свайго лепшага сябра у свой час, постой крыху са зламанай ногою, ось так, ось, дык гэта было, ну, я быў зусім малы, амаль падлетак, але троху больш, і вось я што мы там рабілі? Мы на Новы год штосьці там пілі, і яна такая, тыпу, загадаю жаданне і ўсё такое. Ну, гэта вось ёсць жа ж некаторыя сімвалічныя такія паводзіны сабе на Новы год. Я кажу, такая вялікая, ты па указку верыць. А яна кажа, а жыццё складаецца з таго, што ўсё роўна во што-небудзь дык верыш. Не можа быць такое, што ты жывеш сваё жыццё і не верыш ні ў што. Гэта проста немагчыма. Таму чаму веруючая, у мяне пытанняў няма. Таму кожны сам для сабе высветлівае, у што верыць. Вось. А чаму, напрыклад, пайшла далей? Він містер Тинкер, вітаю цябе, вітаю. Дзякуй, што зайшоў. Я толькі не бачу ці. Хто ў іх ёсць? Хто не свяціўся? Т-30, Т-30 я там бачу. Стоп, у іх два Т-30, так? Так, кепска бачна. А тут не бачна, хто свяціўся. Халера вас. Так, стерва. Стерва сядзіць недзе ў хмызах, 100%. Трэба крацей акуратна, бо мне Т-30 праб'е пад будь-якім кутом. Я ад яго не схаваюся ніяк. О! Оказывается... Не. Кепска вельмі полетела. Ай-яй-яй-яй. Я не так хотел. Я хотел, каб яна ў каточек трапила, а яна не трапила. Так. Гэта мы убачили. Не, гэта стерва сама побачила. Хутчэй за ўсё для себе. Ну что, як гэта? Змазали сабе гусеницы, полетели на таран? Гэта ж Е-50. Куды знік сцервятнік гэты? Воу! Не-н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 е. Курва там грызли. Собаки загрызли. Не хочу. Не-не-не, почекай. Что почекай? Вас зараз на таран. Дякую. Спазнился крыху. До речі, глядачі, шановна моя, вибачаюся, але ведаеце, што адбылося? Я нарэшце вось сёння быў час разабрацца ў праблеме з тым, чаму на твічы вось гэтыя ўзнагароды яны перасталі працаваць і мімасікі гэтыя не з'яўляецца. Апынулася такое, што на твічоўскім сервере
праз які я вяду трансляцыі, выйшаў бан. Выйшаў бан, па сутнасці, на дзейнасць ад спаму. То бок мод, які выкарыстоўваецца ў ABS, ён працуе карэктна. Ты нешта позна пачаў стрыміць, раней раніцаю пачынаў ціртхі. Так, я раней раніцаю стрыміў. Зараз праз працу у мяне з'явілася 3 праекты, я не магу проста стрыміць зранку. Альбо я буду пачынаць вось у такія дні, як серада, чацвер, а 11 не раней, а то і а 12 і скончваць усё роўна блізка 14 гадзіны, што мяне не вельмі задавальняе. Альбо вось так 2-2 гадзіны ўвечары. Мне лепей і зручней вечары. Вось, і крацей, нейкая там халера адбылася і баніць працу гэтай надбудовы у ОБС. Вось, праз тое, што яна пінгуе пастаянна праз API сервак, і ён такі ўсё ідзе ў бан. І да пабачэння. Вось такое лайно. Я там раней не заходзіла, Соня. Зразумела. Вось, дык ўсё ж такі, пытанне там маё павісла ў паветры. Чаму рэлігійная, чаму школа, як? Навошта? Распавядзі, калі ласка, пра сваю матывацыю. Штосьці ебаніць. Ёсць троху, ну. Я яшчэ падумаю, можа быць, неяк я выкручуся з гэтай сітуёвіны, але хутчэй за ўсё не. Максімум, што з'явіцца, гэта нейкія там карцінкі на тыя ці іншыя рэчы, але вось магнатэрыя пойдзе ў небыццё. Бо я знайшоў шмат сервісаў, якія забітцы гэтыя працуюць, але я ўпэўнены, што гледачам гэта не спадабаецца. Вытрачаць грошы на тое, каб проста запосціць нейкую херабору, выбачаюся. Так, я лічу, што хрысціянам немагчыма быць адному, царква гэта людзі, і адной веры для апавядання недастаткова. Праз рэлігійную прызму я спазнаю свет, а пазнанне не можа будавацца на адных эмоцыях. Патрэбны і факту. У межах хрысціянства факт гэта Біблія. Таму і катэгізацыя, паколькі мы толькі... Мы едзем, дарэчы, туды. Ось, тое мястэчка. Я спадзяюсь, толькі ў бок мне не накідаюць. Мы праскочым там. Так, а галаву павернем. Так. Таму і катэхізацыя, паколькі на іх у тым ліку даследуюць Біблію, калі ты спавядаеш веру адзін, ты не здаеш ручныя пытанні. Касцёл на маім досведзе, дыялог і абмен вопытам. Так. А вось можна у цябе... Я ўжо задаваў гэтае пытанне веруючым, людзям, якія кажуць, што яны веруць. Вось, вывучаюся за тое, што падвес. Якое у мяне пытанне? Я размаўляў з пратэстантамі ў свой час. І ніхто нармалёва не адказаў мне, чаму Біблія мае такі сэнс вялікі. Усе ж, я спадзяюся, зразумелі, што Біблія напісана чалавекам і для чалавека, і прыгадаю пра ўсім хрысціянская, падкрэслюю, хрысціянская Біблія, яна напісаная нават не самім прарокам, назовем гэта так. Я зараз не пра іслам, я зараз не пра штосьці падобнае, а пра тое, што вядома, што аўтара ў Бібліі вельмі шмат. Так, я б хацеў яго неяк сюды выцягнуць, бо інакш мы будзем там круціцца. О! Ты казліна, проста паглядзіце, што ён зрабіў. Ён мяне тройчы прабіў. Кобра! Куды назад, придурочны?
Ты разумеешь, что я тут захрас просто то, что меня в борт закидают? Это у меня, коли что, гармата не опустилась. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не, но меня не прикрывает, шкода. А борщ придурочный некий. Отступай, каже, куди? Куди? Там ЛТ просто випрострілював сраку. Ай. Не, зновку, не глядзім на гэты бой. Зновку мы з девяткамі апынуліся. Мы апынуліся з девяткамі. І гэта 2200 і 1500 насвечана, гэта не лічыцца. Гэта не той бой, які я шукаю. Я шукаю бой з дзясяткамі і адзінаццаткамі пасля рэбалансу. Так, для мяне гэта гучыць больш як пратэстантызм, чым каталіцтва. Вось, я ж праз гэта і прыцягну зараз свой успамін пра тое, што я з пратэстантамі неяк размаўляў на гэты конт. Старадаўні аналаг Канстытуцыі з свободам ранних містер Тынкер, капец, ты з мяне прачытаў. Так, пратэстантызм якраз будаваўся ад пачатку на барацьбе за права трактаваць Біблію самому, не маючы ні сана, не ведаў часта, куды павярнуў дышла, туды і выйшла. Плюс яны ігнаруюць шматлікія кнігі Бібліі, літаральна абіраючы любімай і будуючы свае цэрквы ад яе адною. Ты якім танкам аддаеш перавагу? Сёння мы гуляем на двух. Мы гуляем на Е-50 і на Е-75. Сёння я хочу высветліць, як адчуваюць сябе гэтыя два танкі і з майго пункту гледжання сярэднія ў сваім класе, то бок Е-75 добрая сярэдняя цяжкая тэхніка, Е-50 добры сярэдні танк. Вось. І то, як яны сёння сябе адчуваюць з 11 ўзроўнямі, вось гэта мне важна. Таму што калі выйшла абнаўленне 2.0, я вось насамрэч першае пытанне ў мяне ў галаве ўзнікла, гэта як будзе спачуваць сабе тэхніка менавіта гэтых узроўняў. Церквы ад яе адной. Я тут ведаю, што вось гэтае падзяленне на прынцыповае разуменне Бібліяў і гэтак далей я не падтрымліваў. Я вось зноўку крыху далей гляджу, што на тое, што гэтыя кнігі, яны напісаныя людзьмі для людзей. І выбачаюся, я ў свой час, а гэты час даўно прайшоў, я быў малы, калі чытаў Біблію. Мне было там гадоў 10, калі я замахнуўся на Ветхі Завет, потым на Новы Завет. Гэта ўжо прачытаўшы на той час дзіцячую Біблію, якая ў мяне была такая блакітная, можа, ведаеце гэтую кніжку, з вялікімі малюнкамі, прыгожымі, проста неверагодна. Вось, і вось па тых успамінах, калі можна так сказаць і адбудаваць тое, што я прачытаў, Біблія гэта як інструмент, вось як містер Тынкер напісаў, гэта інструмент, які быў напісаны, дзе вельмі моцна некаторыя думкі, боже, наскуль гэта мяне? Не адкуль. Па сутнасці увасабляе сабой трактат па кіраванні вялікімі масамі. Дзесяціну аддай, то бок апраўданне падаткавай сістэмы. Вядома, гаўніна будзеш кідаць сюды. Куды ж табе яшчэ кідаць? Бля, ну шкода, ну. Колькі ён аглушэння мне павесіў? А што там зялёнае было? Гэта лючок? Так. ДЗТ там высовывается. Да ёб твою мать, ще на каток поставил.
Стой на месте, говнинка. Малайчина. Малайчина. Просто. Т-56. Беру свои слова назад. Ну. ДЗТ там засвітився, добре. Яны пакуль трымаюць цэнтр. Не, наши трымаюць цэнтр, значыцца можна выходзіць. Три, два. Бом табе по голове. Так, у іх 130 там стаіць на адстрэле. Вот так мы засветили его. ДЗТ спиной отшивая, что я еду. Ходи сюда. Поспел. Тебе тапкому храпу. Вы бачили? Вы бачили то, что я бачу, оттуль полетело? Ось оттуль. З баски. Так, у їх хто застався? Су-130, до речі. Ще ніч засталося. А давай, все равно, три фугаса моєму я прошиєм. Ті одному, ті другому все равно прошив. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, если не жопай його, это мой. Забрав. Лепус, вітаночки, шановний мой дороженький. Як твої справи? Так, вітанки, як там Е50, мой улюблений Е75. Е75, покуль було 2 боя. Не актуально простое, что яны были с девятками. То был девятка с девятками. Покуль не было 11 узровню. Тут нейкий разгром намечается. Сподіваюся, что у гульни. Сюда иди. Мали. Бачиш, Єпісь, як лупить на своєму узровні усіх? Не тайпаться. Так, ну гэта можа і дабраць мяне, калі што. Бум, 3 семерки. Ай-яй-яй-яй. Не, ну все равно я на него не полез бы. На Т-95. У лоб бы он меня пробил, я его не. Ну сидите, бляха, с захопу. Ну что вы за люди? Ай, приємно, божух, ну як я давно не гуляв на Е50, як на ім приємно гулять. Слухайте, я лічу, що 121Б приємний танк. Не, вось приємний танк. Так, гэта ж добра, бо ім нічога тады не перашкаджае браць лепшае ад розных падыходаў. Мяркую, там трохі іншы сэнс быў. Так, сядаю зноўку Е75. Паведаеце, што? Чакай, вось так трэба было зрабіць, скінуць, а то не будзе на статыстыку збірацца. Так. Мне некалі яшчэ і брытанскі сярэдні падабаўся, забыўся як Центурыён. Центурыён. Добры танк, мы на ім гулялі, дарэчы, на дзесятцы не так даўно, мне вельмі спадабалася таксама, выдатна. Так, няма такіх актыўнасцей з халяванскіх. Ёсць, халявінскіх ёсць, але яны зноўку аднавілі рэжым з ПВЕ. Ён мне, я казаў на самом пачатку, тебе просто не было яшчэ на стриму. Я мне надакучыў яшчэ год таму, ну, я ўжо не гуляў год таму гэты рэжым. То бок 2 гады лічу таму. І просто заенчылі, насамрэч.
Так, так. Нудота страшэнная, то бок я ўвогуле не разумею, навошта паўтараць праз столькі год адзін і той самы рэжым, як Вафентрайер, напрыклад. Ён таксама ўжо надакучыў даўно. Так. Гаўняная справа, лясну ХДД. Я чуў учора, я просто не меў магчымасці працягнуць беседу. Але я чуў, што ты учора казаў. Спачуваю. Я сябе таксама спачуваў, калі выпадкова фарматнуў дыск праз кансоль. Мне трэба было змяніць сістэму божых не файлавую. Я забыўся, як гэта было. Карацей, мне трэба было змяніць нешта ў наладах праз кансоль на дыску. І я не ведаў, што пры гэтым ён фарматне яго. Ну как, это прабачаюся, гэта просто недахоп шэрага. Ты дзе там? Цікаем. Вось, недахоп шэрага мазгавога гэтага вось серадовішча у чэрапе. А, блядь, я будь. Ну не, ну так нельга. На тебе по голове. Вось, то бок я, карацей, фарматнуў, а там былі мае фатаграфіі, шмат. 100 гігоў. І старых, і былі і унікальныя, насамрэч, якія нельга было ніяк выдаляць, ну, карацей. Страчаная памяць. Сука, яшчэ гэтае гаўно страляю і трапляю. А я трапляю или не пробиваю? Ну, ось, хто б мог подумаць, правда? Не, гэтая мапа нам не вельмі падыходзіць. Ну, вядома, так. Ён уже сюды звёўся і ўсё на гэтым да пабачэннем. Так, ты не зрабіў адкрыцця для мяне, я таксама чытала, так, я ўжо матаю чатик. Чакайце, хвілінка мне трэба. Яшчэ калі атэісткай была, а агулам не ведаю, наколькі ты поўны прачытаў, але гэта за па факце спіс кніг у жанры ад боскага адкрыцця і жыццяпісы да летапіс, прычыві эратычныя паэмы. Увогуле сраж за тое, што лічыцца Біблія тая яшчэ трашаніна. Насправдзе сам касцёл да канца не разумее, хай не прызнае публічна. Там і табе на гэта пытанне ніхто адказаць не зможа. Кажуць, у гульні пасля абнаўлення мала чаго памянялася, так і ёсць, так. Я наказаў, калі мы тэставалі 2.0, што гэта не 2.0 па адчуванню, гэта проста яшчэ адна галіна нейкай тэхнікі, ўсё такое. А што тычна Бібліі, ну, я тут хутчэй нават ведаеш, калі ўжо пытання такога няма акадэміцкага на гэтага ці гістарычнага, я тады звяртаюся да логіцы, што людзі пісалі для людзей, а азначае, што гэта, ну давай так, шчыра, няхай сабе Біблія ў 100% не можа быць крыніцай, но хаця бы нейкая частка гэтай кніжкі, яна проста створаная з нейкай мэтою. А мы пры гэтым ведаем праз гісторыю, што была антычная эпоха, рымская эпоха, потым заняпад. Праз гэты заняпад узрасло хрысціянства. А можа, хрысціянства справакавала заняпад, хто яго ведае. Ну, гэта так вось, калі разважаць і сумнявацца ва ўсім, што я вельмі люблю рабіць, выбачаюся, калі што. Кажуць, гэта так, Тиртхи плюс. Так, я на XDR пагуляў пару разоў. Так, Wargaming 15 гадоў. Так, я разумею. Ёмана, як можна пакінуць магчымасць выпадкова фарматнуць дыск. Гэта было зроблена, кажу табе, праз кансоль. То бок каманда, якая змяняе типу файловой системы. Только файловая система, я ведаю, FAT32 и UTF. Ой, UTF, не UTF. Краці, іншая там ёсць. Не фатовская. NTFS. Вось неяк так. І я выпадку... А там мова ішла пра іншае. Не пра файловую систему, карацей, пра нейкае ўспрыманне біасам гэтага жорсткага дыску. Вось неяк там у мяне
мацярынка не высветлівала гэты, пры гэтым я перастаўляў у PC, яно там показывала, што жорсткі дыск працуе, ўсё такое. Ну, карацей, неяк так адбылося. Гэта я дыск пераносіў з нетбука у ноутбук. Вось так. Такім чынам. Мне трэба, каб ён быў вось гэтай вось патрэбнай сістэмы нейкай. І гэта рабілася праз кансоль. Я зрабіў гэта, паставіў, ужо вінду ставлю. І прыйшла жонка, кажа: ёп, твою мать, мягка кажучы. Я прапаласкала мне ўсю галаву, а я сядзеў як гаўна паеўшы. Весь такі смутны, тому што, ну, сапраўды, кавалак жыцця проста быў выдалены выпадковым чынам, а я, ёлуб такі неразумны, нават не падумаў, што змена гэтай сістэмы яно прывядзе да таго, што будзе фарматаваны дыск і ўся інфармацыя на ім. Хаця гэта відавочна. Гром, ай, божах, на што ты робіш? Блять. Шкода, нашего забили. Железный Арни. Треба з тобою зближаться. Так, ну його хитро подключу праз мобіл трек. Зачекай, Лепус, зараз прочитаю что-то там. Блять, я зачепился каточком и все. И все сопсовал. Там два, но я не повинна с 30-м справляться. Не. Выцелил? Полняшка. А я хитрейше за тебя опынулся, да? Бываем. До речі, я стріляв. А не побачу, куди я полетіла. Ти бляха. Собака із шельфа летить яка, ти погляди, 580, 560. Паскуда. Так, освітитися треба і... Вось. Бурасик його забив. Треба під камінчик. Так, теперь захотелось на других АДД перекинуть відео. Тіртхі, слухай, ведаєш що? У мене зараз у хаті знаходиться 4 жорстких диска, і на усіх їх ёсць копії усіх моїх фото. Ось до чого гэта привело, разумееш? Я просто параноид стал. Каб такое больше не повторилося. Уже больше за 10 год я ось себе так поводжу. Блять, там Лора приехала. Ну ось як ти гэта робиш? Ну гульня. 3, 2, 1. Курвіска, бляха, двойчы не пробіў, двойчы. Ён павінен быў быць ужо ў ангары. Я про БЗ, коли что. Добре його бачить. Прожетта. Що я там так скритував йому, мабуть, гусельку, правда, всього ж.
Так, віперу, калі што я пабачыў. Адзінае, што яна ведае, дзе я знаходжуся. Я не разумею, што адбываецца. Чаму я не трапляю на дыстанцыі? Гэта што такое? Ось. Што сабе хаціце рабіць, але мне трэба адсюль з'язджаць. Я ўпэўнены, не простое, што ў нас там базу захопліваюць, не. Потому что оборончая позиция там говно. Это уже 4-й стрел на далекой одлеглости, який не трапляе, куды мне трэба. Тартойсу зато и трапляє. Ой, гону кепку. Ну что, БЗ до меня подъедет? Віпера. І як гэта, слухайце, у мяне яшчэ галава была павернута, таму што я правую клавішу не заціснуў. Таму яна у мяне была ўправа павернута, я туды глядзеў. А трэба было з правай клавішай сядзець. Вітанычы ўсе на месцы, вітаю тебя. Ой, выбачаюся. Хто тут у нас? Су-130, все, до побачення. Так, давайте-ка мы поглядим, что у нас с частиком отбылось, бо у нас до холеры пролетело. Божихна. Так. Любимые фото у друкарню треба нести, все на место. Твоя правда, так, маешь рацию. Давай так шчыра, у меня нават принтер набыты сабе з можливостью друкавання фотографій. Вось, гэта варта рабіць. Гэта варта рабіць. Але ж яно жыццё яно такое паскуднае. Штосьці дзе-то забудзеся і яно калі вось здараецца і тады такі, ёб твою мать, ну які ж ты дурны быў, ну. Так, ці буду я на Хэллоуін стрыміць? Мне, ціртхі, выбачаюся, насраць на гэтае свята. Я не казаў на сваіх страмах, у мяне ў жыцці не так багата святаў, які я адзначаю. Гэта памяць аб продках, дзяды і радуніца. Вось. Новы год, Раство, дзень народзінаў. Вось, па сутнасці, усе мои святы. Ну, з нядаўняга часу, яшчэ і божухна, гэты бляха. 27 сакавіка. Дзень волі. Во. Так. О, божухна, понакидали капцы. Давайте я гэта апошняе прачытаю, усе на месцы. Так, 100-500 знімка, потом всіх выдаляем, понимаю, добре, гэта адказ, і там адказ. Неважно, галоўныя бэкапы. 3 месяцы захоўвання мінімум. Вось, Лепус, я таксама да гэтага прыйшоў праз боль. Дзень усіх святых і задушны дзень. Беларускія каталікі не святуюць Хэллоуін. Можа і святуюць, святкуюць. Можа быць. То іх ведае. Беларусы розныя. Так.
Е75 давай. Канун Дня усіх святых. Ну гэта ж ён зараз будзе 30-го, правда? Так, зноўку толькі дзясяткі. Едзем акуратна ў горад. Ноч з 31 на 1. Так. Мінулий бой колькі там було? Один стрел у мене, правда? 450. І все. А, і я один стрел відбитий. Щось таке згадую. Натягнули мене так добренько. А де ти там? Кажись, маленечки. Так, я так само прикладно такі ж набори не святкувала, а улетку вирішила, що хлопець сидіти до присухи про здоров'я. Треба нагоди з сябрами збиратися. А, ну так це просто нагода для збирання. Тут питання нема. Я у таким випадку вогуля обиходжуся принципом, що коли сябри у твоїм житті існують і тримаються доволі тривало, то у таким випадку... Ой, добре, пробіцю ще вискочило. Щось я шукаю, а ось це ми бореться. Ага. Тут мы без специи, ну, больше-меньше. Ой, видатно. Як яно там... Боже, узгадайте ось минулий бой, як не летіло на епісі, правда? Ты, блядина, что ты робишь? Спужал меня только. Не, я, коли что, я заправду спужался. Выскочил, бляху, сраку стрелил. Не чекав я його там. Треба ось тут стать. Гляди, хто їде. Все, -1. Томшес. Ну, ти погляди на його, ну. Я і так стою со зламаною ногою. І Баджер тут, усі тут. Ти погляди на їх. Не поспеє. Вам бы оттягнуться крышечку хотя бы. Блять, из Сёма, что ты робишь? Не верь, мне подобается, як наш из Сёмы гуляем. Ведаете что? Не, ну ты погляди на это. Знову некий каточок. Знову некий каточок. Как тебе лихо. І Сьома змагається як лев просто.
Во. Хе-хе-хе. Не можешь пробить 9? Ой-ой-ой-ой, Фош. Ой-ой-ой-ой. Можеш ще раз проверить із 7? Мне подобалося, як він тут виходив, глядів. Один я був зайнятий тільки з 430-м. Подається, зараз ми можемо проїхати, правда ж? І він отримлює при гэтым про всім цудовно. І ти з'їхав ще. Ти тільки погляди, як удало все. Все, потекла команда. Цудовно. Ну, зновку, хоч і з десятками, але приємний бой. Все, добив. Ні, наші з 7 молодчини. Як він стояв один супроть, кольки там 2 було? 3 навіть, 3 танки було молодчини. Зараз поглядеть, що він за... Що за чал це був? Ці удало ён, ці просто випадково, так? Випадково, ці наоборот, скілово. Він згуляв супроть цих усіх. Яга на 5 кашиков задала. Что? 1100, мне подавалося, він там роздавав. Направо-налево опинулося, глядите, зовсім нічого. Ось так ось. І такое буває. Так, ох, пошла там справа у чатику, дякую вам. Гэта справа кожна, люблю тільки тих, хто починає це неправильно, гэта так, ой, Лепус молодчина. Гэта нікому не падабаецца, не толькі табе, а усім падаецца. Так, толькі РПЦ, каб все тых забараняць, РПЦ і беларускі ўлады. А РПЦ ж яно ж дзейнічае на Беларусі. Беларускай епархіі не існуеш, правда ж? Ці што там павінна бы існаваць, я ўжо не памятаю. Каб быць незалежнай. Так. Дарэчы, калі бралі шлюб, грошы ўзялі толькі спевакі, дзяўчына і хлопец за ВМР. Тут ніякіх размоў не было, колькі ахвяруецца, толькі добра. І потым запрашалі на фэст, а мы нават, але я агносты і гультай. За што-небудзь асобны кацёл. З агностамі і гультаямі. Вось яно. 11 ўзроўні. Мы знайшлі той бой. Паехалі на замчышча. Ой, бля, а у нас же змянялі гэтую мапу, не? Чакай, не памятаю, ці змянялася гэтая мапа? Не, мабыць, не змянялася. Па мінімапе я не бачу змену. Значыцца, паехалі на замак. О, арту засвяцілі. Глушы. Ёсць. Гаўняк мінус. Мама, аж як хочацца шакаладку зараз як скраду. А я з'еў сёння. У мяне была сёння шакаладка. Калі ў цябе 3 дзяцей, ведаеш, што ў тваім жыцці шакалад з'яўляецца значна часцей. Але, на жаль, значна часцей
Ты глядзіш за тым, як яго ядуць. Так. У іх десяткі сюды прыехалі, я не хочу так. А 12-ка прыехала, бачыце? І Ташенрата. Ой, Ренашаронта, не. Дапамажыце. Зачем крутанул мне рухавик? Слухайте, у нас проблемы. У нас вельми моцныя проблемы. Чуешь ты? У іх сюды приехала вся техника. Лишь. Бля, только я молю тебе, не вытискай, а. Бля, ты серьезно? Ультрафіолет. Ультрафіолет. Дякую тебе великий за бой. Неспортивное поведение. Так. Будем сподіватися на то, что хоть неяк адреагують. В чаті не. Бездіяльність, бо не. Вось такія вось справы. До речі, зауважили, як легко для 11-ки разобрали увесь гэты фланг. Становится про десятки. Мяне ўвогуле не адчувальна было для іх брані ніякай, нічога. Не показальна, але тым не менш. Простое, што мяне выпхалі. Але ж усё роўна штосьці з гэтага бою можна для сябе ўзяць. Пойдешь в свою Японию, приемных стриму, дяку великим. Твои дети? Так, мои дети. У меня 3 деток. Так, куда мы едем? Десятки. Зауважьте, что я 75 у нас я еще не траплял до 11 ніводнага разу. Что довольно дивно. Не, поехали прямо, и там будет... Там не будет. Ось сюди спочатку, и там возьмемся правей. Бо левым боком я своим не могу гандлявать, бо пробьют одразу вежу. И все такое, треба правым боком выходить. Ты ж з правого боку станеш, я сподіваюся. Йох. Сачыць трэба за правым флангом, дзе акенца вось тое, ну, дзверы, дакладней казаць. Ніхто не страляў, ніхто не збіваў гэтыя дзверы. Канопінер 50Б проехал, захопил тую позицию, але его оттуль... О, БЗ подціснуўся. Не добра. Гэта не выглядае добра. Так, ой, 3. Не, а что это такого? Это ж просто 3 деток. Канопінер. Куди не простреливается. Ой, ну... Давай, мне вельмі не падабаецца гэтая пазіцыя, ну просто яна бязглуздая вось гэтая. Шея пісяба тут накидала. Двойчы і рухавік мне зламала. Ай. Тебе ліха драла. Треба сховаться. Type 68. Не выезжаю.
Добре, там допоможуть Йоху. Тут у мяне ВК ёсць. Цяжка, цяжка. Добре. Поехали гэтых двух выбьем. Ты, блядь, як гэта робіш? Козлина нейкая, ну. 3, 2, 1. Так само можна. До речі, згадайте, на Ташенрати, коли я стріляв, стрім був не так давно, на минулом тижні, что у желтая не пробивается на Ташенрата. На Ташенрата желтая не пробивается. И вот есть 75 у поравнания. Цудовно все залетает. Приемненько. Так, так. Про адзінства. Якія вы цудоўныя людзі. Малайцы. Цвертхі лепус. Мне падабаюцца ваши размовы. Стварылі немемную сітуацыю ў чаце, таксама гэта меў усплыў. Падалося, што если сталі прабіваць нашмат лягчэй, чым раней. Ой, ну, Е-75 ён вельмі моцна згубіў у браніраванні. Мне падаецца, ўжо апошні год амаль што. На ім цяжэй стала танкаваць. Так, я чмырю реклама кожныя 5 хвілін, гэта з праймам. Што? А, у тебе Amazon Prime. А Prime, наколькі я памятаю, адвязалі ад Твіча. Ён тут не ўплывае. Реклама кожныя 5 хвілін. Быць не можа, у меня стаіць затрымка. Яна не можа быць так цяжка. Ці часта. Яна стаіць у мяне раз на гадзіну. Раз на гадзіну толькі. Па гэтых. Херачы, для того скрыні не было рэкламы справы, гэта... А, не моя, усё. Ты мяне спужаў. Ты мяне спужаў. Усё, зразумеў. Так, епіс, давай. А я чуў, дарэчы, ляпус, што Amazon нейкае там пагадненне з Твічом скасаваў. Ой, вот менавіта ў прайме яно тычылася. Нешта такое было, дэталі не ведаеш. Вось я памятаю, вось зараз пасядзеў падумаў, я 100% памятаю, што яны скасавалі падпіскі Prime. Яны не лічацца. Гэта 100% было. Яно ж раней працавала такім чынам, што ты набыў сабе Prime, падпісаўся на кагосьці, і ўсё, тебе ніякай рэкламы, нічога не было. А тут падпіскі скасаваліся, і, бля, гэта ж новая мапа. Ой, божах, ну а што мы рабіць тут будзем, калі я мапу не ведаю? Я ўпершыню на ёй, на гэтай мапе. Пасля працы варгеймінгу. Над ёй, бачыце, у нас тут... Ага, вось там, тут. Гэты пагорачак тут. Бо мне недзе тут трэба станавіцца. Божах, ну тут мост яшчэ адзін з'явіўся. Шмурэць панараблілі.
за пагоркам едзе там. Яго не бачна. Хто? Вікодав? Гэта хто такі? Тут прострелу нема. Ага. Выпадается тут гамон. Тут нема позицию. Ну, я не бачу позицию увогуле ось тут. І гэта я яго не свяціў. Ты уяўляеш сабе, я яго не свяціў. Халера, бляха. Так, а дзе тут стаяць зараз? Тут нема, бо там гэты спакойна нават, яго ніхто не чапаў. Ён мяне збіў. А яго не чапаў чаму? Таму што няма прастрэлаў ні з цэнтру, ні адсюль. Ён за пагорачкам стаў сабе ціхенька. Нікому нічога не вінен. Так, а што застаецца? Гэты дом атрымліваецца. Вось тут застацца. Дзе гэта быў Цэнтурыён 7-1. Атрымліваецца так. Сюды не паспяваеш заехаць, сюды таксама праязджаеш праз прастрэлы 2. Блин. І ўсё? То бок гэтыя дамы выключаюцца. Цэнтурыён зараз будзе пакутаваць ад гэтага. То бок тут можна толькі. І вось тут. А што за дурніца? А чаму так? У гэтых, глядзіце пазіцыі, колькі вось з гэтага фланга. Яны становяцца вось тут, адкідаюць адразу ў 2 праезды. Хтосьці можа заехаць туды, дзе быў шарфуцёр, памятаеце, на пачатку, ён там стаў. Яго таксама ніхто не чапае, калі ён не свеціцца. А ты прыязджаеш вось тут і свецішся, по-любому. Так, вось тут ты становішся, няхай сябе праз засвет. Тут ёсць бяспечны шлях. А далей што адсюль? Куды? Блядь, я не разумею, што яны нарабілі з пазіцыямі на гэтым фланзе. Ну, глядзіце, яны проста вось у 2 лыча забілі 2 танкі бясплатна, абсалютна бескаштоўна. Паціху вось гэтых ціснуць у 3 лыча, няхай сабе. Але гэта падставіцца пад аднаго, ну там адзін, не, лухта натуральная, не. Усё, ён адзін застаўся, ён не адсюль, самае цікавае, гэты-то адсюль ужо нікуды не з'едзе, а ніяк, яго гэты не абароніць. І гэты не з'едзе. Пиздец, помыйка. Пипец, помыйка стала, а не пазіцыя тут. Дык сюды ўвогуле няма чаго ехаць, атрымліваецца. Можна толькі стаяць, адкідаць з інвізу. І ўсё. І ўсё. Херня нейкая. Просто. Я не бачу тут якія магчымасці вось з гэтага фланга, як атакаваць па гэтых пазіцыях. Калі гэтых яны не займаюць тут пазіцыі, я разумею. Тут падціскаешся, праязджаеш сюды адразу, ўсё. Ты заняў, ты можаш праз гэты пагорак паехаць туды далей. Але адсюль як выціснуць ворагаў, калі яны кантралююць прастрэл 1, прастрэл 2, яны спакойна пад'язджаюць, выціскаюць. Толькі вось гэтыя могуць неяк перашкодзіць, калі там будзе стаяць 3-4 танкі. Фу. Так, шакаладка паспяхова скрадзеная. У каго скрала ўжо. Твои танковые стрымы вяртаюць мне мой 15-ы. Я спадзяюся, яны вяртаюць добры нейкі год. Бо ў мяне 15-ы, дай узгадаю. А не благі быў год, дарэчы. Больш-менш такі, прыемненькі быў. Не, чакай, вось калі казаць пра кар'еру, то так, я магу так сказаць, а вось асабістае жыццё не вельмі было добра ў 15 годзе.
Вельмі так складана было. Настав сезон шопінгу гольфу. Ти маєш на увазі ті, які апранаються типу панчохи і шкарпети. На ноги апранаються теплое что-нибудь. У меня с минулого года засталися. Еще не дырявые. До колена якие, ну. Так, звертаю увагу. Девятка трапила только до девяток. Е-75 у нас сегодня под нейкой обороной находится рандому. Мы только двойче трапили до десяток. Ой. Казут. Ой, блять, вибачаюся, у чатик поглядел. Вы, хлопцы. Меня пробачьте за это. Яны ж не ведают, что за стерном сидит стример ёбнутый. Так, кажу так, ніби не чекаю магчымасці спусціць грошы на прыгожыя агучкі. А што за агучкі? Што за яны? А, анучки, агучки, вибачаюся, анучки. Проехал М103. Шкода. Зараз будзе кошмарить меня отсюда. Так, тікаю. Добре, трапив у каток. Угу, бубешка не пробивши. Воу. Мне ж так само хочется пострелять, як ты думаешь? Не полетела. Чамусьці улево. Вони зараз займаць будуть шчыліну, якая тут паміж пагоркамі. І он тут не один буде. М103. Я разумею, что ты хочешь. Так, ну гэтаму ім пашанцавала, ему заляцела. 4Х. А я подумал, ён свою голову не поверну сюда. Да что ты такой нервозный? Слева там все херово у нас. Блять, ну як ты мне Ну что ты гэта робишь, ну? Что ты за человек такие? Сыкливый. Нікого немає, он бере. Блять. Так, ну тут без вариантов, тут 4.11 было.
Ваяр. Дима Ваяр. Так. Анучки. Так, я таму не магу глядзець у чат, гуляць і казаць адначасова. Всё гэта прыходзіць з досведам. Больш гуляеш, больш прызвычайваешся. Знаходзіш моманты, калі глядзіш. Так, цікава, Марк Фармель, верні гольф з ангорскай поўсці. Жыкавіны з гэтай бузавай і цішоткамі аб'юзер крынжанулі, не магу краму бачыць. Шкада. Ад нацыянальных матываў да бузавай дакаціліся, як так можна, правда? У мяне, калі дзеці апошні раз былі ў горадні, яны сабе спецыяльна паехалі, набывалі там шкарпэты, смятанка і дранік, каб тут насіць у Польшчы. Вельмі сумняваюся, што яны б зараз паехалі купіць што-небудзь ад бузавай. У мяне такія. Во-во. Лепшая шкарпэта ў свеце, правда? О, 4 танкі заехала і ўсіх прапусцілі. Ой, малайцы якія. Блять, ну як ты трапіў-то? На 212 сорам ёсць, праз камень пракінуўшы. Наши усе сярэднія і лёгкія паехалі на выспу. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Так, тут нема каму бараніцца. Добра, падставіўся, малайчыны. Зараз будзе. Хаця б так, слухай. Галоўнае, што не пашкодзіў. То 212 закінуў, ну як так? Хто? Адкуль? Курвы дробныя, ну лётаюць тут же ж. Нічога ім не разрабіць. Шотным ужо пакінулі. О, 5 аж гэта складанае для мяне. Вельмі будзе складана. Я яшчэ танкую. Добра, двойчы не прабіў, малайчына. Так і працягвай далей. За 90 ты заб'еш кобру? За 90 яго не бачыць, бо ён далёка. Так, не. Трэба адсюль цікаць. Кобра зараз зойме там пазіцыю на балконе, і нам будзе гамончык. Во. Фош ніхто не бачыць, так? Шкада, што не бачыць. Тут 2 арты у нас, таму... Кобру засвяцілі, гэта добра. Усё, збілі. Дарэчы, закінуў у гэтага панзервагана арта. Яго было больш хп, усё, падставіўся, малайчына. 590. Нет, не баронец. Так, а я калі што прастрэльваць буду яго, так. Мне ключок яму трапляць. Такім чынам, мабыць, я яго і атрымаецца прабіць, бо
Броніруванню його зараз ну надто моцне. Так, все, 50-120 там. Ну что, поспробуем. 590 я бачу не глядіть, він не сочить за переміщенням 5H. Може у нас отримається. Єсо, ти не їдь, прошу тебе. Не треба. Ой, он зараз буде переміщатися, я тут. Блять, ти серйозно? Это леопард? Ой, какие ж молодцы, а? Які ж яны цудоўныя, што забілі яго. Так, я не бачу сенсу ехаць туды, на базу да іх. Так. Якой все ж таки, який трапний все ж таки танк, а? А! 300! Я разумею, что ты трапил. Я разумею. Сука, ну чему 319, чему на фолку? Ты ж мог снять 259, 299, 310. Якой холеры у тебя, блять, вылетая гэтая? У 9-й арты, коли что? У 9-й арты, курва. Ой. Как ты, блядь, жидким срал все свое життя. Так. Цікаво, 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 гэта мы бачили. Так, дагэтуль нашу. Так, вінішка бабку, вось гэта быў бы мой вайб. А, цердкі, зайздросьце мне, бо я ў мінулы панядзелак зрабіў сабе бабку. Так, так. Еў яе, смачна было. Смятаны пайшло 2 банкі. Вінішка не карыстаю. А вось бабка пайшла, як вода ў сухую землю. Курва, сапсавала бой. Такі добры бой, так усё добра было. І тут на табе, закінула. На ўсё хп. Мы тут былі, дарэчы, з гэтага ж рэспу. Маглі б ужо іншы рэсп нам даць. А, мы были на іншым танку, мы были на Епісе. А тут є 75. Тут гуляецца іншы фланг. Так, у нас ще паўгадзінкі пагуляць, і потым мы падвядзем рахункі. Падрахуем усё, што ў нас маецца. Нагадаю, што мы не з самага пачатку статыстыку збіралі, але тым красамоўней яна апынецца. Дарэчы, зноўку падкрэсліваю, мы з дзясяткамі. Мы на Е75 ні рованага разу не трапілі да 11 яшчэ. А вось на Епісе траплялі. І гэта пакуль што, слухайце, пакуль што пытанняў да балансіроўшчыка ў мяне няма. Таму што мы толькі раз трапілі да 11 на Епісе. Падаецца, так было? Так? Так. Больш не памятаю. Вось. І ён быў не пераможан толькі праз тое, што мяне выпхалі пад ворагаў.
Ну, мы нават не паглядзелі, як жа гуляецца, але падкрэслю, што броня нулевая. Яна не лічыцца. Супраць 11 так 100%. Пробіваюць усе просто на вылет. Так, што ў нас тут зменілася па рэльефе? За мною едзе СМ. Ой, то яшчэ танчык. Я не поеду вперед. Ага, вось что. А там было зеленое. Я мог бы пробить, насамрэч, калі б яно не полетело троху вышэй. Цікава, ён хутка заняў, дарэчы, вось гэтую пазіцыю. Но гэта толькі праз тое, што ў нас усе медленныя, павольныя вельмі танкі. Вось так забалансіла. Як ёсць ужо. Ён проста прыкінуўся, што паедзе знізу, правда ж? Низом не поедет. 4-5-2. Ой, боже, я уже забылся, что это за танк. 4-5-2К. Ты, ёпта мать. Ось, я ж кажу, что я просто прикинулся. І знову яно мені туди полетіло, ну... Пакуль не фартить. Не шанцує. І знову, что это было? Я на зеленое навелся, и оно не полетело просто туда, куда я целю. Так отрабливается. Это уже другий раз забой. Дах я ему пробиваю, добро. Ты дивный человек. Неразумное дитё некое. Мне кажется, уже можно подъехать ближе. Бо бачите, колькі ворогов там светится. И наши там смокчуть. Ай, короче. Блять. Кривые руки. Дурная голова, як я звичайно кажу. 5, 4, 3, 2. Я дома ты трапишь. У меня ж не лючок. У меня там нормалёвый такой гарник. Там не то, что потрапить, там промахнуться немагчыма. Хлопцы, ну... Блять. 4-11, ну... Ну як так? Там його... Та хай я не дрочиться з ним. Треба їхати назад. Ой, треба було раніше відомо, але ж як єсть уже. Хер яка голуба, щоб розлітати внизу. Треба становитися у прийомку. Бом. И ты подох. Бля, что ты себе дозволяешь? Тяжкий танк на лету пробивать, а? Во фляжче прокидываю. Так, я залечу до Руди. Давай. Мы все равно будем хутко скончивать, уже тут полгодины менее. Менее чем полгодины засталось. Зараза. Шкода. Во.
Ого, давно не гулял на этой мапе. Поедем направо. Дзвяртышка, да. Легко меня там знесуть. Мне потрапить легко, бо я высокий. Так, грудинки гэта ўжо мясцовая валюта. Не. Так, я один. Я у самоте. Так, наши кидают гэты фланг, правда? Все, мы поглядели. Мы не пробили. Текаем отсюда нахер. Ну и куды ты глядишь? Та ти шо, серйозно? Я навіть не пробив лючок йому з борта? Блядь, ты что, дурный? Ой, сука. Ну и гэтаму ў борт не... Штосьці не зразумела адбываецца, слухайте. Я не могу утямить усё. Лючок не пробиваю, у борт вежи не пробиваю. Что отбывается? Зато и упикся. Но Е-75 у нас таленовитый, он стоял просто себе. Чакал. Можно, блядь, поглядеть, куды? Ага. Довольно высоко высунулся. Бабаха, дякую за допомогу. Ты просто невероятная. Выцелила шот не так. Да. А на гэтых глядзіце, яны просто заняли позиции, стоять на месте. І все, бо сыкатна, сыкатна. Бо заб'ють. Что там уже? Картки? World of Tanks? У вас настолько нема грошей уже, что хотя б так жадаете заробить? Выдатки свои подрахуйте і звольніце усіх эфектыўных сваіх менеджераў, якія атрымліваюць неверагодна высокія заробкі, нічога не прыносячы ў гэту гульню. То на месцы яны стаяць апошніх, бля, 11... О! Дарэчы, Е-75 11 ўзроўню. Ну што, паглядзім, што ў нас тут будзе. То бок атрымаецца пакуль што адзін бой з 11-камі на Епісе і адзін бой на Е-75.
першы. А, скочыў. Борт чырвоны, гэты чырвоны, усё чырвонае. Не ведаю, якім чынам, але прабіў. Вось тут жоўтая у нас. Ага. Добра, добра. Наташынраты падкрэсліваю, так добра не было. Адставіцца ён ці нешта. Шкада. Падлавіў, але не прабіў. З такія моманты заўсёды крыўдна. Ідзі нахуй. Гульня, шчыра, ну як так мажліва? Ён зачараваны, ці што? Дзякуй. Трэба часцей скардзіцца на гэтую гульню. Патрапіў у гару. Патрапіў у гару. Там патн з'явіўся. Шкада, я сваіх хлопцаў прыкрыць не магу. Патн сочыць. Пры гэтым яшчэ і трапляе. Дзякуй Богу, мы таксама трапляем. Ну, без прабіцця. Без прабіцця. Ужо ў сраку заехаў барабан. Крыўдна. Крыўдна, крыўдна. Не. Давайте так. КР першага прабівалі. Упэўнены, што іншых бы таксама прабівалі. Без нейкай там вялікай праблемы. Хай сабе турбабой, дарэчы, неяк цяжкіх баёў, калі нейкае змаганне было паміж камандамі, ніводнага бою не ўзгадае падчас гэтага стрыму бягучага. Нешта ўсё ў турбабаях, то ў адзін бок, то ў іншы бок. Ці то нашыя пушаць, то ворагі пушаць. Але хтосьці пастаянна пушыць. Такое адчуванне, нібы там 15, ну зараз 15-5 максимум будзе. Фуцёрка забереш. Не забереш. 15-4. Штосьці, карацей, штосьці сёння з рандомом, ну такое сабе. Не вельмі прыемна. Ну, у сэнсе таго, што вось турбабаі адныя.
Але Е75 супраць 11 стаяў. Накідаў двойчы па КР-1. Гэта ухваляецца, гэта прыемна. Так, давай, Е50. Што ў нас там? Яшчэ 15 хвілінак. Яшчэ 1-2 боя. Едем на зеленку, мы знову з 11-ками. Ты наш. Просто хаваецца чалавек. Просто хоча недзе схавацца. Так, мяркую, што ён тут будзе станавіцца на рагу. Нам трэба туды прыехаць па другі рог. А там уже стаіць леапард. Ну, не ведаю тады. Давай пад'едзем сюды. Дзе наша ЛТ? ЛТ там вошкаецца. Можа варожы ЛТ недзе і падловім, правда? Хоць і не падлы, але лавіць трэба. Так, чаму гармата так не пускаецца? О, добре. Добре. Т-49 трэба, каб ты праехаўся вось тут. Вельмі трэба. Вельмі трэба. Хто там едзе? Леопард. О, КПЗ. Падыходзіць. КПЗ таксама можа праехаць. По мне ніхто не стрелял. Ага, а вось па леапардзе стрэлілі. Гэта дзіўна было зараз. На КД былі, атрымліваецца. Там гриль. Ну што, рызыкнем? Хе-хе, лёгка. Гриль цікае, значыцца, тут не можа быць кагосьці, так? Аб'ект 268 таксама цікае. Ага. Ну и сплэшем, бляха, на 205. Ну як так? Так, ще гриль недзе там ховаецца у тых хмызах.
Я хочу поблайндить арту. Бо она по мне стрелила, не дядь-сюль. Ну, мабуть, не турбобой. Там ще одна арта есть. Та добре. Так, активна, але супраць кого мы гулялі? Якіх 11 мы сустрэлі? Амаль што ніякіх, правда ж? Воу, ну... Знову зачепився. Не поспел. Забрали фраг у человека. Или это был наш фраг? Бо мы не потрапили. Не полетело у человека это. Так, что у нас по шасси? Еще один бой поспеем. Які цікаві. Е75 будем? Я же ж не у бои. Так, давай. Так, девяточки. Але. Я б поехал на замок, але каб гэта быў толькі іншы цяжкі танк. Йоу, я з гукам, як справа? Дзякуй, добра вырваю, все добра. Апроч таго, што я харэю крыху, вось, а таму на заўтра яшчэ не ўпэўнены, што будзем стрыміць. У дыскордзе карацей спішамся. Ты ўвогуле за што? Калі стрыміць, то за што? Snowrunner ці Roadcraft? Мне падаецца, там Roadcraft у нас павісла задача, правда? А чо не, Roadcraft, добра. Трэба будзе паглядзець, карацей. Я насамрэч не так цяжка ўжо і хварэю, але проста, што заўтра плануецца яшчэ актыўнасці па працы даволі такія сур'ёзныя. Праз гэта, мабыць, стамлюся, карацей, будзе бачна, што там можам рабіць, а што не зможам. З гэтага гаўнюка збіць. «610, а? Вось гэта великакняжская просто альфа полетела. Натурально магнатская справа. Блять. Просто утвар, правда ж? Не, удах. Вось в эту покровку на вежу. Ну, блядь, ну столько зводится. Ну, могло б уже и потрапить, а? Вам так не подается? Так, паўднёвую Африку трэба адбудаваць. Віншую мяне з панядзелка нов... Малайчына!
Малайчына, што ты атрымаеш гэтую прапанову, я не сумняваюся. Малайчына, што так хутка. Это вельмі добра. Не, ну ты паглядзі, ён, блядь, нават не зводзіцца зараз. Курва. Ачмурэў проста ў край. Хто там ще у іх ёсць? Я бачу, Т-122 пад'язджае. Так. Хруслер там, так. Оборонца. Давай. Не, страпнасцю ёсць, вядома, праблемы. Так, оборонца пад'ехаў. Тяжко на такой отлеглости воевать. Не трапляе, надо нават чвэрць не трапляе просто куды цэліць. Тут, блядь, отлеглости, як кот наплакаў. Ніякая, ён не трапляе, блядь, крывае ты паскуда. Так, спідран на працаўладкаванне, не тое слово. О, нарэшце. Але ж альфа такая кончаная. Альфа, дарэчы, у гэтага танка 510. 530, вылецела 430. Гэта каб вы разумелі. Што калі яно прабіла, то кончана. Так. Не было сыкатна, бо магло зацягнуцца на трывала. Ну, было сыкатна. Не, гэта зразумела. Гэта ва ўсіх так. Гэта толькі пачатак. Гэта яшчэ першая змена працы, яна такая. Трэба вяртацца. І вось гэтага... О, гром дабраў. Всё, храпнули говнюки. На гэтым трэба дапамагаць. Так. Ён праехаў, добра. Мы сабе грома пускаем у сраку. Вось магло б жа ж паляцець. Чаму ўніз паляцела ў Маусхіна? Дакладней казаць, у Мойсхіна. Блять. Трымаемся пакуль што.
А ты, бля, подумал. Тебе тут намазано, а? Розмансили? Добре. Не без допомоги поплечників, але розмансили. 15-10, до речі. 5 фрагів. Малайчинка я. Дякую, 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 Даві Гусеницеві. Так, Полішукову всякі челенджі тільки мацують, усіх мацують. Гэта так. Третя за год. Ну, третя за год такое собі досягнення. Плюху закинув, ёсць. А дзе магнатэры ў чаце? ВРВ, крацей, з гэтай лухтою чаму не працуе увогуле ніякі мем, ні магнатэрыя, нічога. Простое, што Twitch баніць працу моды, які працуе на ABS. Deutsche Qualität. Ну, добра атрымалася, неблагі бой. Невысокі, правда, настрэл, 3000 усяго, але прыемна. Вось, карацей, не працуе. Як гэта зрабіць бясплатна, я зараз не ведаю, толькі, выбачаюся, платныя сервісы засталіся, таму вось такая справа, яно з'явіцца, магчыма, але не ў тым выглядзе зусім як было. Так што, выбачаюся. Так, як заўжды, так, ёсць такое. Глядзім, 13 баёў згулялі, пад статыстыку агульны 46-15 усяго. Сярэдняя шкода гэтак далей. Давай паглядзім па тэхніцы. Тут трэба глядзець, усё ў мінус прыйшло, блядь. 42 і мінус 400 тысяч, ну гэта мінус 200 тысяч. Сярэдняя шкода 2122. Быў бой, дарэчы, на 5 касікаў. 5 касікаў, зато сярэдні досвед, глядзіце, 1076 на епісе. Бачыце, як эфектыўна гуляў на гэтым танку? Ачмурэць. І 907, дарэчы, на Е75. Гэта проста вывучаюся, гэта не крывыя рукі, а рандом гаўняны быў зараз. Вось што. Таму што сярэдні досвед вельмі высокі. Як на мой аккаунт, чакае, дзе зараз паглядзець статыстыку па аккаунце. Агульнае дасягненне, правда? Дасягненне. Сярэдні досвед. Дзе ён будзе? Баі, перамогі, сярэдняя шкода за бой. Сярэдні досвед, бачыце, каля 600. Вось. А мы сёння згулялі на 900 і на 1000. Так што мяркую, што няблага выйшла. Агулам вельмі няблага выйшла. Е75 крыху горш, але не сутнасна. Не сутнасна. Колькі тут? 100. 100 досведу. Ну, але былі, слухайце, добры ўсё ж такі бой, мабыць, там быў на епісе. Карацей, мне спадабалася, насамрэч, гэта ўсё ж такі дасюль яшчэ тэхніка вартая ўвагі. Нягледзячы на наяўнасць 11. І гэта вельмі прыемна. Гэта вельмі прыемна. Так, я маю твіджы, як заўжды, кантора сеч. Так, пайду з Лепусам павітаюсь. Хадзі, павітайся, бо я ўжо скончыў. Як прыеду да хаты, буду фільмаваць Анно, малайчына. Так, працягнем будаваць вялікі горад. І багата іншага будзе выйшла на ўсе бабкі. Супер, віншую цябе, дарэчы, зноўку з набыццём новай, з здабыццём новай працы. Гэта заўсёды прыемна і ухвальна. Карацей, хлопцы мои і дзяўчыны, якія глядзелі, велічэзна вам дзякую за ваши падабайкі. Хто падпісаўся, той увогуле красаўчык. Вось, а мы з вами побачымся ўжо заўтра. Так. Дарэчы, сёння быў чацвер, я спадзяюся, вы заўважылі, што відэа не выйшла. Гэта простое, што я яго буду выпускаць па панядзелках зараз. Яно знятае, выкладзенае, нават другое ўжо знятае, змантаванае, толькі пераклад засталося зрабіць, але выходзіць будзе зараз па панядзелках, таму што ў панядзелак няма страму, затое будзе відэа. Усё. Абняў, прыпадняў, на месца паставіў, буську аддаў. Хацей, велічэзна ўсім дзякуй. На Твічы пойдзем у рэйд, вядома. Учора былі у Лепуса. Наколькі я памятаю, ці я добра памятаю, а я добра памятаю. Багемка сёння стрыміць, даўно не было багемы. Шагрэль, Рэйвен, Міхась і Рудзі. Божух, наколькі стрымераў? Не ведаю, ну давай да Рудзі.
Давай да Рудзі пойдзем. Заўтра пойдзем да раёна, калі што. Усё, націснуў пачаць рэйд, зараз будзе гэтае. Як заўсёды, выбачайся, амаль што забыў. Заўсёды падтрымлівайце вольны беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Усё, развітваюся ненадоўга, усім пакуль.